Вітаю всіх на каналі Манеты банкноты Рэспублікі Беларусь. У сённяшнім відэаглядзе хацеў паказаць вельмі цікавы брак 5 копеек узору 2009 года, старая чаканка, літоўская або славацкая. Тут у нас ідзе брак, гэта выкусы. Першы выкус вялікі такі вось тут, другі выкус гэта такі маленькі, вот я сказаў сярэдні, і мікравыкус вось тут яшчэ. Давайте разглянем таксама аверс. Такая монета павінна важыць в арыгіналу. Это 2,70, наша 2,66. Ну, 3 выкусы, таму не хапае вагі. Такі бракі купляю да сваёй калекцыі. Хто знайдзе, можа звяртацца да мяне. А на сёння хацеў бы з вами развітацца. Калекцыянуйце і шануйце сваё. І да сустрэчы!